Чаму Лукашэнку стала шкада грошай для калгаснікаў? Які шыкоўны падарунак атрымала яго асабістая доктарка, а таксама што вядома пра важныя перамовы і чарговую трагедыю з беларускімі турыстамі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння вялікая дэлегацыя з ахоўнікаў, чыноўнікаў і шпіцаумкі прыехала ў агракамбінат Ждановічы пад Мінскам. Там Лукашенка падарыў перадавікам аграрыям па аўтамабілю Белджы, а кіраўнік прадпрыемства атрымаў так званы прэзідэнцкі гадзіннік. Але ж нягледзячы на такую паказальную шчодрасць, хутка высветлілася, што Лукашенка настроены сэканоміць грошай на сваіх сялянах. Стоячы проста ў полі, ён паразважаў, што дзяржава апошнім часам выдзяляе надта ўжо шмат рознага роду датацый, і такі падыход трэба пераглядзець. Цытата. «Нам трэба сур'ёзна падумаць наконт сельскай гаспадаркі, каб за кожны віск і піск парасяці мы грошы не плацілі. Гэта бізнес». Канец цытаты. Усё гэта гучыць сур'ёзна, але ж практыка паказвае, што баяцца аграрыям няма чаго, і бюджэтныя грошы як цяклі, так і будуць цячы далей. Бо, як заўважылі журналісты партала «Зеркала», Лукашенка і раней крытыкаваў аб'ёмы дзяржаўнай падтрымкі сельскай гаспадаркі. Так, напрыклад, у красавіку 2024 ён запатрабаваў яшчэ раз разабрацца з яе эфектыўнасцю і назваў дзеючы падыход пустым марнаваннем грошай. Пазней з закрытага дакладу камітэта дзяржаўнага кантролю стала вядома, што ў тым жа 24 годзе сельгасарганізацыі атрымалі амаль 8 мільярдаў беларускіх рублёў дзяржаўнай падтрымкі і льготных крэдытаў, а на кожны рубель такой падтрымкі прыпадала толькі 46 капеек чыстага прыбытку. Ну а ўпершыню Лукашенка абураўся гэтай тэмай, дык і ўвогуле яшчэ будучы кандыдатам у прэзідэнты. У сваёй праграме 94 года ён абяцаў, што сельская гаспадарка павінна пазбавіцца ад пастаянных датацый. Праўда, і тут, як бачым, Лукашенка свае абяцанні не стрымаў. Яшчэ адна трагедыя з беларусамі здарылася ў Грузіі. Цяпер на курорце каля Батумі. І зноў гэта аўтааварыя, і зноў з удзелам турыстычнага мікрааўтобуса. Але выглядае, што гэтым разам вінаваты сам кіроўца буса. Ён не справіўся з машынай, і аўто, з'ехаўшы з дарогі, упала ў цясніну. У мікрааўтобусе знаходзіліся 19 грамадзян Беларусі, 4 з якіх загінулі. Іншых 15 пасажыраў шпіталізавалі ў бальніцы бліжэйшых гарадоў. Вядома, што 2 чалавекі знаходзяцца ў рэанімацыі, але медыкі запэўніваюць, што іх стану нічога не пагражае. Асабістая доктарка Лукашэнкі атрымала шыкоўны падарунак, і цяпер яна будуе сапраўдную бізнес-імперыю. Але гаворка ідзе не пра Святлану Канашэнка, якая часцей за іншых знаходзіцца побач з Лукашэнкам і, як правіла, цягае шпіцаумку. Можа, не ўсе ведаюць, але ў атачэнні беларускага кіраўніка ёсць і яшчэ адна жанчына-медык, доктар-рэаніматолаг Алена Казак, якая суправаджае яго з 2016 года. Яна не так заўважная, як Канашэнка, але часам таксама трапляе ў кадр. Напрыклад, Казак уваходзіла ў вядомы жаночы батальён па зборы кавуноў, а таксама лятала з Лукашэнкам на кліматычны саміт у Дубаі. У 2020 годзе яна разам з Наталляй Эйсмонт і Дмітрыем Баскавым ездзіла на так званыя рэйды па зразанні бел чырвона-белых стужак. Адна з такіх паездак у выніку скончылася забойствам Рамана Бандарэнкі, прычым па даных мабільнай сувязі, у той ракавы вечар Казак таксама была на плошчы Перамен. Ну а ў канцы 2023 доктарка падалася ў бізнес і заняла пасаду кіраўніцы Цэнтра прыгажосці і здароўя «Айрыс». Ужо ў жніўні 2024 на Алену Казак была аформленая буйная кампанія пад назвай «Лігматон», якая валодае сеткай аптэк па ўсёй краіне. Таксама гэтая фірма актыўна ўдзельнічае ў дзяржаўных тэндарах на пастаўку разнастайных медыкаментаў. Выручка кампаніі ў мінулым годзе склала больш за 80 мільёнаў беларускіх рублёў, а чысты прыбытак пазначаны як 2 мільёны 790 тысяч. Па тагачасным курсе гэта амаль $1 мільён. Прычым да таго Лігматон належаў зусім іншым, але таксама вельмі няпростым людзям. Да Казак бізнесам валодалі Георгій Тапузідзіс і яго маці Галіна Пятровіч. Гэта сын і жонка вядомага беларускага бізнесоўца і кашалька Лукашэнкі Паўла Тапузідзіса, які кантралюе кампанію «Тытунь Інвест», а таксама развівае сетку гандлёвых цэнтраў і гіпермаркетаў «Карона». Чаму раптам Тапузідзісы аддалі такі салодкі кавалак доктарцы Лукашэнкі і на якіх умовах гэта было зроблена, пакуль не зразумела. Але ж наўрад ці Казак наадкладывала зарплаты і самастойна выкупіла кампанію. Ужо тады, калі доктарка ўвайшла ў світу Лукашэнкі, яна заставалася афіцыйна працаўладкаванай у мінскім РНПЦ «Кардыялогія»,
І, напрыклад, у 2019-м афіцыйная зарплата спадарыні казак складала ўсяго 110 рублёў, ці 52 даляры па курсе. А ў 2020 і 2021 годах жанчына увогуле нідзе афіцыйна не працавала. Акрамя таго, высветлілася, што з новым бізнесам Алены Казак звязаная і яшчэ адна фаварытка Лукашэнкі – колішняя пераможца конкурсу «Міс Беларусь» і дэпутатка Марыя Васілевіч. Яна аформленая ў Лігматоне як вядучы спецыяліст па камерцыйнай дзейнасці. Украінскі бок не выключае сустрэчы з Лукашэнкам, але пры пэўных умовах. Пра гэта Радыё Свабода расказаў Яраслаў Чарнагор, украінскі пасол па асаблівых даручэннях і супрацы з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Чарнагор прызнаў, што Украіна пэўны час старалася пазбягаць рэзкіх выказванняў на адрас Лукашэнкі. Ён кажа, што гэтае пытанне было вырашана дыпламатычным шляхам, хоць і не праз публічныя каналы. Украінцы стараліся не крытыкаваць рэжым Лукашэнкі публічна, каб мінімізаваць небяспеку з поўначы. Усе намаганні былі скіраваныя на недапушчэнне ваенных дзеянняў, і гэтай мэты ўдалося дасягнуць. Беларусь перастала даваць сваю тэрыторыю для расійскіх войскаў, і яны былі амаль цалкам выведзеныя. Цяпер засталіся толькі 2-3 вайсковыя базы з абмежаваным кантынгентам, але непасрэдна ў вайне супраць Украіны яны не ўдзельнічаюць. Але паводле Чарнагора, рэжым Лукашэнкі замест таго, каб скарыстацца гэтай магчымасцю і далей адыходзіць ад вайны, выкарыстаў гэты час для павелічэння дапамогі расіянам з боку вайскова-прамысловых прадпрыемстваў. Гэта паказала, што не заўважаць праблему стала даражэй, чым раней, таму Кіеў радыкальна змяніў падыход і перастаў падбіраць словы датычна Лукашэнкі, а таксама пачаў публічную камунікацыю з беларускай апазіцыяй. Адначасова з гэтым кантакты паміж украінскімі і беларускімі ўладамі захоўваюцца. Амбасада Украіны ў Беларусі не закрытая і дыпламатычныя адносіны не разарваныя. Кіеў гатовы да любых дзеянняў. Напрыклад, калі нейкая сустрэча Зяленскага і Лукашэнкі дапаможа спыніць ці хаця б прыпыніць вайну, то гэтая сустрэча абавязкова адбудзецца. Сам Лукашенко тым часам працягвае рыхтавацца да найгоршага развіцця падзей. І цяпер у Беларусі афіцыйна зацвердзілі правілы эвакуацыі каштоўнасцяў на выпадак вайны. Па іх цэглу з брэсцкай крэпасці з надпісамі будуць ратаваць перш за карціны Шагала і Суціна. Адпаведная пастанова Міністэрства культуры ўжо была апублікаваная, і гэтыя правілы будуць дзейнічаць пры ўзброеных канфліктах і надзвычайных сітуацыях. Аднак праз юрыдычныя калізіі ў заканадаўстве эвакуацыі дагэтуль не падлягаюць музейныя, архіўныя і бібліятэчныя фонды, а таксама асобныя выбраныя прадметы. Бо згодна з кодэксам аб культуры статус гісторыка-культурнай каштоўнасці маюць толькі тыя аб'екты, якія афіцыйна ўнесеныя ў адпаведны дзяржаўны спіс. І такім чынам пераважная большасць звычайных музейных экспанатаў, прадметаў у архіўных і бібліятэчных фондах юрыдычна не падпадаюць пад дзеянне гэтых дакументаў, а значыць і пад эвакуацыю ў выпадку надзвычайных сітуацый. Усе каштоўнасці са спіса падзеленыя па катэгорыях важнасці. У першую чаргу транспартам і міліцэйскай аховай будуць забяспечвацца каштоўнасці катэгорыі 0, якія маюць сусветнае значэнне, і катэгорыі 1, якія маюць міжнароднае значэнне. Аб'екты катэгорыі 2 маюць рэспубліканскае значэнне, а трэцяй катэгорыі рэгіянальнае, і іх будуць ратаваць у другую чаргу. Ну і для разумення. Па гэтых дакументах спярша з мемарыяла «Брэсцкая крэпасць Герой» і з фондаў музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны абавязаны эвакуяваць фрагменты цаглін са сцен Брэсцкай крэпасці з надпісамі, а таксама калекцыю самаробнай партызанскай зброі і рукапісных партызанскіх часопісаў, бо ўсе яны маюць першую катэгорыю каштоўнасці. Разам з імі прыярытэтны статус для выратавання маюць арыгінальныя пражскія выданні Францыска Скарыны, рукапісы вершаў Янкі Купалы, еўрапейскія шпалеры 16 стагоддзя з Мірскага замка і унікальныя артэфакты з раскопак старажытнага Бярэсця. У той жа час знакамітая калекцыя твораў мастакоў парыжскай школы, якая была сфарміраваная па ініцыятыве былога кіраўніка Белгаспрамбанка Віктара Бабарыкі, будзе эвакуявацца ў другую чаргу, бо яна мае толькі другую катэгорыю каштоўнасці. У гэтай калекцыі знаходзяцца арыгінальныя палотны Марка Шагала, Хаіма Суціна ды Пінхуса Крэменя.
Трагікамедыя адбылася ў Мінску. Мужчына завяшчаў 2 свае кватэры чыноўнікам, а яго сваякі засталіся ні з чым. За 2 гады да сваёй смерці Мінчук аформіў у натарыуса завяшчанне, паводле якога нерухомасць павінна была перайсці нейкаму неназванаму беларускаму міністэрству. Але пазней высветлілася, што ў мужчыны быў алкагалізм і псіхічны разлад. Гэтыя праблемы былі афіцыйна пацверджаныя, таму яго стрыечная сястра паспрабавала праз суд прызнаць, што завяшчанне несапраўднае. Маўляў, яе брат не усведамляў свае дзеянні. Але суд стаў на бок загадкавага міністэрства і пакінуў кватэры чыноўніка. Звычайная побытавая драма ў Віцебску нечакана атрымала кінематаграфічную развязку. Усё пачалося з таго, што ў звычайным шматкватэрным доме нехта скраў карціну, якая вісела ў пад'ездзе апошнія 10 гадоў. Адна з жыхарак атрымала яе ў спадчыну, але вырашыла, што малюнак не ўпісваецца ў інтэр'еры яе кватэры. Выкідываць было шкада, і жанчына павесіла карціну ў агульны пад'езд. Цяпер жа палатно адтуль скрала іншая жанчына, якая заходзіла ў госці да нейкай суседкі. Выклікалі міліцыю, і зладзюжку хутка знайшлі, а карціну вярнулі ўладальніцы. Але самае цікавае, што палатно, як устанавілі эксперты, мае яшчэ і прыстойны кошт. Яго ацанілі прыкладна ў 6 000 беларускіх рублёў. Пра такую каштоўнасць карціны ні гаспадыня, ні зладзюжка не здагадваліся. Ну і дзе цяпер будуць яе захоўваць дома ці ўсё ж у пад'ездзе, пакуль не вырашана. У Аўстрыі судзілі брата і сястру з Беларусі, якія дапамагалі расіянам абыходзіць санкцыі. Беларусы арганізавалі фірму, якая праз сетку падстаўных кампаній у трэціх краінах і падробленыя сертыфікаты канчатковага карыстальніка пастаўляла ў Расію спецыяльныя металаапрацоўчыя інструменты і станкі. Прычым гэта было абсталяванне, якое выкарыстоўвалася ў ваенна-прамысловым комплексе, але ж вырак аказаўся мяккім. Мужчына атрымаў 21 месяц зняволення, з якіх 19 умоўна. А паколькі з моманту затрымання ў маі ён ужо знаходзіўся пад вартай, то пасля суда беларуса проста адпусцілі. Яго сястры далі 15 месяцаў і таксама умоўна. Адпаведна, жанчына таксама засталася на волі. Работніца банка з Гомеля зладзіла прыкол, які будзе каштаваць ёй некалькі гадоў жыцця. 54-гадовая жанчына цягам 6 гадоў мяняла сапраўдныя купюры наміналам у 500 еўра на білеты банка прыколаў. Агулам такім чынам яна нарабіла шкоды на 90 000 беларускіх рублёў. Цяпер жанчына знаходзіцца дома, але пад падпіскай аб нявыездзе. Хутка яе чакае суд і ад 3 да 12 гадоў у жаночай калоніі. Учора ўвечары адбылося маштабнае сонечнае зацьменне, але ж у Беларусі яго можна было назіраць толькі часткова. Жыхары нашай краіны бачылі так званы першы дотык, калі месяц пачынае закрываць частку сонца. Але ж поўнага зацьмення Беларусь не атрымала праз геаграфічную пазіцыю краіны. Для параўнання, вось так выглядала зацьменне ў Гродна. А вось такія кадры былі знятыя ў Іспаніі. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.